Добрый день! Сёння мы прыехалі ў бярозу, ці бярозу картузскую, як казалі раней пра гэтае месца. Чаму такая назва у самого горада? І сярод мясцовых людзей ёсць паданне, што Сувораў, калі праязджаў гэтыя мясціны, павесіў свой картуз на дрэва, а дрэва гэта была бяроза. Адгэтуль і пайшла такая назва бяроза картузская. Часамі замест Суворава кажуць пра Івана IV ці Пятра I. Але ёсць больш праўдзівая гісторыя пра тое, што канцлер Вялікага княства Леў Сапега, калі паляваў у бярозавым гаі, знайшоў вялізны драўляны крыж і вырашыў на гэтым месцы заснаваць мястэчка. Часамі кажуць, што ён знайшоў не крыж, а чудадзейную крыніцу. Яго сын памыў вочы і пачаў бачыць, а да гэтага ён быў сляпы. Так гэта было ці не, нам невядома, бо сам горад старэйшы за гэтыя падзеі. Першая ўзгадка ў 1477 годзе. Бяроз у самім горадзе не надта шмат, але за горадам ёсць некалькі вялікіх бярозавых гаёў. Мабыць, адзін бліжэйшы, там пастроілі шмат катэджаў, пабудавалі аграўсадзьбу, там яшчэ трайпал лесапілку паставіў, таму не ведаю, застаўся ён ці не. Мы дайшлі да цэнтра грамадскага жыцця бярозы. Тут побач з вечным агнём знаходзіцца кінатэатр «Акцябр». Як зараз там паказваюць кіно, не ведаю, але вось гадоў 10 таму хадзілі з братам на першых трансформераў. І гэта было вельмі такое жудаснае відовішча, таму што у кінатэатры паказвалі экранку з аднагалосым перакладам, і вось яно неяк такая... Яшчэ побач знаходзіцца канцэртная зала, дзе па легендзе адбыўся першы выступ гурта БН. Дарэчы, у нейкі час Бяроза пераўтварылася ў такую рок-сталіцу Беларусі, таму што адсюль гурты без назвы, кальмары, мясцовыя, ківі. І тут была вельмі такая добрая школа. Але зараз БН з'ехалі ў Менск, мясцовыя распаліся, ківі недзе ў Амерыцы, і тут, здаецца, засталіся толькі кальмары. Акрамя кіно, тут у кінатэатры быў у свой час кампутарны клуб. І ладзіліся таксама дыскатэкі. Камп'ютарны клуб — такое добрае месца пайсці і на ўвесь вечар з сябрамі за адным кампутарам. Калі ва ўсіх дома, можа, ёсць прыстаўкі, але вось менавіта кампутараў няма, і вы сядзіце ў пяцяром за адным кампутарам, гуляйцеся ў трэціх герояў увесь вечар. Вельмі такое успамін з дзяцінства. Як у кожным мястэчку Вялікага княства Літоўскага, у Бярозе былі і каталікі, і уніяты, і нават габрэі з мусульманамі. Але з старых часоў да нас дайшла толькі адна царква. Вось гэта царква апостола Петра, але яна выглядала так не заўсёды. Гэта перабудова 2003 года. З старых часоў тут засталася толькі цэнтр будовы, гэта квадрат, ды цэнтральная вежа. Я вучыўся ў Бярозе да 6 класа, і вось у 5-6 класе у нас была асобныя заняткі па рэлігіі. І прыходзіла манашка з нейкага манастыра, які знаходзіўся недзе, я не ведаю, дзе дакладна, але яна нам расказвала пра Бога. Мы чыталі разам Біблію ў школе. Вось, і потым у некаторых дзяўчын з нашай школы была такая забава хадзіць у воскресную школу сюды. Вось, гэта другі будынак адразу за царквой. І яны хадзілі, распавядалі, чым там займаліся, якія песні спявалі. Вельмі цікавая на школа была. Ёсць каталіцкі касцёл, ён знаходзіцца амаль за горадам, туды нават, здаецца,
асфальтовае шаша не ідзе. Ёсць две царквы праваслаўныя, наконт уніятаў не ведаю, ёсць две царквы пратэстанцкія. Но яны, здаецца, з разных канфесій, якіх дакладна не памятаў, ніколі не цікавіўся. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Привет! У Бярозе апошнім часам з'явілася вельмі шмат малых архітэктурных форм. Каля лазні ёсць дзед з бабкай, ёсць вялізны цмок у дзіцячым парку, ёсць драўляныя каты, ёсць конь з кустоў зроблены. Любяць у нас тут такіх жывёл розных. Праўда, Міша, да? Скажи, Міша, цябе тут любяць? Молчись, не отказывай, игноруй меня. Лебеди з автомобильных покрышек, ці там пальма з пластиковых бутылок. Вось гэта кіч, сцёп, і гэта такое зусім непрыгоднае. А тут яно такое милое, доброе, утульнае. Добра б, калі б тут, напрыклад, было больш менавіта медведзей. І вось, напрыклад, як у Вроцлаве, калі там шмат гномікаў, у Бярозе былі бы маленькія мядзведзікі, якія сядзяць там недзе у кавярні, мядзведзік п'е каву, там каля міліцыі мядзведзік сядзіць у ланцугах, да гэтак далей. Каманда Керамін Бяроза раней грала ў першай лізе Беларусі. І яна, здаецца, калісьці нават амаль выйшла ў вышэйшую лігу, але потым неяк скацілася. Памятаю, яна гуляла з Дынама Мінск. І сюды прыехалі фанаты, іх спецыяльна трымалі ля сельца ў аўтобусах, каб яны тут нічога не пабілі. Потым прывезлі менавіта на стадыён, выпусцілі. Тут было забіта ўсё. Ты такі малы, табе 12 гадоў, прыйшоў, глядзіш на футбол, там негры гуляюць. Такой, ух ты, у Беларусі, ух ты. Можаш нават не разумець, як там гуляюць, і па якім правілам, проста з усімі радуешся, калі там сваі дабягаюць, забіваюць, крышышы жоўта-сінія. Асноўны ўваход знаходзіцца там з вуліцы Леніна. Але мы жылі на вуліцы Вуглянскай, і самае простае гэта было вось прайсці туды і цераз плот неяк перапалсці. Ён быў вышэй за цябе, і ты там удваях перакідывалі кагось, потым апошні ставіў дошачку, на яе запрыгваў, яго неяк падцягвалі, і так вось тут гулялі. Таксама у Бярозе, як у любым горадзе сучаснай Беларусі, ёсць свой лядовы палац, які тут таксама знаходзіцца нездалёк, і можна прыйсці пакатацца на каньках. І, на жаль, пра бярозаўскую каманду хакея я не ведаю, і яе хутчэй за ўсё няма, таму што горад сам невялікі, 30 000 чалавек, але на выходных чаму не пакатацца. Спрабаваў хадзіць у секцыю тут у дзіцячую школу спартывую, але бацькі такія: для чаго табе гэта? Паб'юць яшчэ там, гэта ж апасна, не трэба, лепш вучыся. Ну, вучыўся. Беларускай гісторыі ёсць такая рэч, аб якой не вельмі любяць сказаць. Гэта канцлагер у Бярозе Картузскай.
Гэта менавіта тая рэч, якая дазваляла савецкай уладзе казаць пра фашысцкую існасць польскай дзяржавы. Таму што гэта быў першы канцлагер на тэрыторыі ўсей Еўропы. Сюды звозілі нацыяналістаў украінскіх, беларускіх. І лічылася, што калі ты пападаеш у канцлагер у Бярозе, то на табе магчыма ставіць крыж. Таму што тут былі вельмі жорсткія назіральнікі, тут людзей катавалі, тут людзям не давалі есці. Яны працавалі на разбіванні камянёў, то бок вельмі такая праца цяжкая і літаральна людзі паміралі ад гэтага. Самі казармы былі пабудаваны з цэглы з кляштара ў 19 стагоддзі, і тут стаялі расійскія войскі. І пасля захопу ў заходняй Беларусі тут таксама змяшчалася вайсковая частка, потым казармы былі разбураныя, і неяк іх пачалі аднаўляць. У маім дзяцінстве у гэтых казармах змяшчаўся цэнтр, дзе былі разнастайныя цікавыя гурткі. Мы, напрыклад, з братам хадзілі на маляванне. А зараз мы знаходзімся ў так званым старым парку. Ён быў яшчэ з савецкіх часоў, быў прысвечаны спачылым у Афгане. Тут стаяў вось такі даволі сціплы прыгожы помнік, тут было вельмі шмат старых дрэваў, можна было пагуляць з дзеткамі, напрыклад. Гадоў з 20 назад мясцовая праваслаўная царква вырашыла, што трэба неяк гэтае месца больш ацывілізаваць. Таму амаль увесь парк высеклі, засталася можа толькі палова ад яго. Паставілі вось такі купал над гэтым помнікам, нібыта гэта помнік паставіла сама праваслаўная царква. Ну і пабудавалі яшчэ адзін праваслаўны храм у Бярозе. Вось мы і дайшлі да галоўнай турыстычнай кропкі горада Бяроза. Гэта картузіанскі кляштар, ці проста манастыр. І менавіта з ордэна картузіянцаў пайшла другая частка назвы горада Бяроза, Бяроза Картузская. Сам гэты манастыр быў адзін з самых вялікіх, найбольш заможны. Тут быў і батанічны сад, тут было возера сваё, тут была вялізная бібліятэка. Ордэн існуе і зараз, і у іх вельмі такі аскетычны устаў, таму што ложка ў іх няма, у іх толькі такі цэгляныя лавы, можна сказаць. У іх няма сваёй пасуды. Они амаль увесь час сядзяць у пакоі адны. З імі ніхто не размаўляе, толькі даюць ім ежу. Манахі збіраюцца разам толькі 1 ці 2 разы на год, каб прачытаць разам імшу і ўсё. І гэта вельмі такі рай для інтравертаў, можна сказаць. Сам манастыр будаваўся вельмі доўга. Ён быў заснаваны Казімірам Львом Сапегай. Гэта быў падканцлер літоўскі, стараста Рагачоўскі, Слонімскі і іншых гарадоў. І ён будаваўся доўга, таму што ішла вайна з казакамі, і змаглі яго пабудаваць толькі ў 1689 годзе. Зачыніць гэты кляштар спрабавалі яшчэ пасля паўстання Касцюшкі ў 1794 годзе. Але тады не знайшлі доказаў, што манахі удзельнічалі ў гэтым паўстанні. Таму толькі праз 40 год пасля паўстання 1831 году гэтае месца зачынілі. Манахаў разаслалі ў іншыя манастыры. Сам абат гэтага манастыра пайшоў у ордэн бенедыктынцаў, і пасля ён скончыў жыццё абатам аднаго з манастыроў менавіта новага ордэну. Ёсць звесткі, што ў 1794 годзе тут у Бярозе стаяла дывізія Сіракоўскага. Гэта была даволі вялікая фармацыя на 7000 чалавек, і яна тут кватыравалася, адпачывала пасля баёў пад Слонімам. Я гэта паспрабаваў неяк рэканструяваць і напісаў пра гэта кнігу «Палецкі дыярыю з дывізіяй Сіракоўскага». Пра саму дывізію, што рабілася на Палесе пад гэты час. Плюс там даволі шмат містыкі. Палесе, яно увогуле такое містычнае, балоцістае і невядомае.
Пасля зачынення тут нейкі час стаялі расійскія войскі, а потым пачалі разбіраць цэглу і будаваць чырвоныя казармы, для якіх мы сёння ўжо былі. Пасля тут рэшткі гарэлі, іх штурмавалі нямецкія войскі, амаль нічога засталося. Па савецкі час і ў 90-е гады унутраны ўвесь двор быў у вынасных агародах, і тут амаль усё было засеяна бульбай ды буракамі. І вось, напрыклад, ад касцёла засталася толькі адна невялічкая брама, ад якой нельга нават пабачыць, як раней гэты касцёл выглядаў. Рэшткі ж заснавальніка гэтага манастыра Сапегі перанеслі далей на агульныя могілкі, паставілі невялічкую каплічку, на якую зараз, праўда, перафарбавалі, і яна выглядае больш цывілізавана, чым раней. Зараз спрабуюць тут нешта абнавіць, вось дабудавалі і пафарбавалі уваходную браму, але, напрыклад, драўляныя ўпрыгожванні, якія былі зверху, іх знеслі, мабыць, у музей. У нас так атрымоўваецца, што на праваслаўныя храмы хапае, але каб абнавіць такі вялізны комплекс манастыр каталіцкі, грошаў у казне няма. Спадзяюся, гэта месца адновяць і зробяць добрую турыстычную кропку, бо тут быў комплекс не горшы, чым славутасці ў тым жа Несвежы, Міры ці Новагрудкі.